Добрый дзень, шаноўныя сябры. Мы з вами вяртаемся ў вёску Дзікушкі Лідскага раёна Гродзенскай вобласці. Туды, дзе гісторыя разбураецца літаральна на вачах. У ліпені 2025 года тут абваліліся калоны палаца Мінейкі. Мы запісалі гэтае відэа, таму што руіны так і знікнуць, і ніхто не успомніць пра іх. А сядзіба Мінейкі, тое, што ад яе засталося, не атрымала шансу на выратаванне, бо не была прызнана гісторыка-культурнай каштоўнасцю. У другой частцы нашага апавядання пра Дзікушкі мы працягваем фіксаваць тое, што яшчэ можна паспець захаваць, хаця бы ў нашай памяці. Дзякуем усім, хто дапамагае збіраць гэтыя фрагменты мінулага, пакуль яны яшчэ ёсць. Добрый день, поважаныя сябры. Працягваем нашу онлайн-лекцыю пра дзікушкі. Згодна з розшукамі Лаўрыша, сын Кароля Грабоўскага, Станіслаў Грабоўскі, яго гады жыцця пакуль приблизно 1840-1917 год, ніколі не быў жанаты і доўгія гады гаспадарыў у маёнтку. Прыкладна з 1880 года ён апекаваўся сваімі пляменніцамі, дочкамі сястры яго, скарбек-важынскімі, а таксама іх маёнткам Ішчоўна, які знаходзіўся побач і такім чынам гаспадару амаль кіраваў двума маёнткамі. Згодна з даведнікам аб населеных месцах Віленскай губерніі Гашкевіча за 1905 год. Тады існавалі маёнтак дзікушкі пана Грабоўскага. Тут, хутчэй за ўсё, размова пра фальварак у межах маёнтка Вялікая Мажэйкава. 264 дзесяціны зямлі, 41 жыхар. І асобна сядзіба дзікушкага святара, у якой пражывала 9 чалавек. А ў вёсцы баяры дзікушкі тады налічвалася 180 дзесяцін зямлі і 184 жыхары, 93 мужчынскага і 92 жаночага полу. На пачатку 20-го стагоддзя маёнтак Вялікая Мажэйкава быў вялікі, больш каля 10 тысяч гектараў. І цягнуўся ён такім бесперапынным пасам шырынёй ад паловы да 2 кіламетраў на даўжыню да 30 кіламетраў. Ад леса, пачынаючы ад леса і фальварка Жукі, што знаходзіцца пад мястэчкам Васілішкі, праз Вялікая Мажэйкава, далей праз Марцінішкі, Гаі, Раманаўцы, Скабейкі, Дзікушкі, Лябёдку, аж да Шаўдзюноў на беразе Нёмана. І нават працягваўся на наступны бераг, за раку Нёман, і там яшчэ яму Грабоўскі належала 200 гектараў леса. Ось, у Вялікай Мажэйкаве мелася вінакурня, 2 млыны. Зямля была добрая, і аграрная культура тут падтрымлівалася гаспадароў на высокім узроўні. Захаваліся 2 фотаздымка з гаспадарчымі пабудовамі ў дзікушках. Станіслаў Грабоўскі гаспадарыў у Мажэйкаве шмат гадоў, але ў 1900 году, калі пляменніцы ўжо выраслі, адправіўся ў Парыж. Тут ён жыў і дачакаўся Першай сусветнай вайны, бо маёнтак занялі нямецкія войскі. А сам Станіслаў Грабоўскі памёр у 1917 годзе. Паводле розшукаў Лаўрыша. Пасля смерці Грабоўскага ім спадкаемцам застаўся гэты маёнтак Вялікая Мажэйкава ў Лідскім павеце, а таксама дамы і пляц у Вільні. У 1923 годзе, это уже ў час існавання другой Рэчы Паспалітай, нашчадкі Станіслава Грабоўскага учинили
сямейнае пагадненне аб падзеле маёнтка. У падзеле маёмасці прынялі ўдзел верашчакі, бо адна з сёстраў Грабоўскага Францішка выйшла замуж за Стэфана Верашчаку, і Аскеркі, другая сестра выйшла замуж за Теадосія, выйшла замуж за Александра Аскерка. Мы аб гэтым гаварылі ў першай частцы відэалекцыі. Да. Увесь маёнтак умоўна падзялілі на 36 доляў, з іх меншая частка 15 доляў адышла да нашчадкаў Верашчакаў, а 21 доля да нашчадкаў Теадосія Аскерка. Паколькі у Теадосіі былі 3 замужнія дачкі, найбольшая частка з гэтых яе земляў дасталася Марыі з Аскеркаў Мінейка, якая мела 4 дзяцей. Дакладна Мінейкам дасталася вось тая частка Мажэйкава з дзікушкамі. І менавіта Марыя Мінейка была ўладальніцай дзікушак да 1939 года. А ў Марыі быў сын Александр. Он скончыў вышэйшую школу сельскай гаспадаркі ў Варшаве і быў давольна абазнаны ў гэтай справе. Марыя і Мінейка і яе сын жылі ў малым дамку з некалькіх пакояў, і Александр прапанаваў маці збудаваць больш вялікі дом. Наразі, дзякуючы яму, і паўстаў такі прыгожы мураваны палацік, які быў пабудаваны ім акурат перад самым 1939 годам, ще до пачатку Другой сусветнай вайны. Уласна, Лаўры расшукаў трохі звестак пра гэта Александра Мінейку. Маёнтак тады цікушкі налічваў да 1000 гектараў. За ўдзел у польска-савецкай вайне 1920 года Александр Мінейка быў узнагароджаны крыжам. Потым быў ўжо час быў, ён быў сябрам правлення малочнага кааператыва ў дзікушках, сябрам мясцовага кола аматараў конегадоўлі. У 1939, калі распачалася Другая сусветная вайна, Александр Мінейка выехаў у Англію. І там ужо воевал як офицер парашютной бригады, и там застался у эмиграции. А сядзібны дом Мінейкі, які быў пабудаваны у стылі неакласіцызму, до сённяшняга дня, нягледзячы на такі жахлівы свой стан, ўсё яшчэ здзіўляе размахам і элементамі лонкавага дэкору. Часцей за ўсё на фотаздымках у інтэрнэце можна ўбачыць балкон, які месціўся на 5 невялікіх калонах. Акуратна парадным уваходзе ў сядзібу. І мы тут на гэтым здымку гэта і бачым. Гэта здымак 2021 года. Цудам палац гэты перажыў віхуры Другой сусветнай вайны. Пасля вайны, па ўспамінах старажылаў, на першым паверсе дома Мінейкі знаходзілася калгасная кантора, а на другім месціўся вясковы клуб і бібліятэка. Гэтак было да моманту аб'яднання мясцовага калгаса «Беларусь» з ходыраўскім калгасам «Прагрэс». Аб'яднанне прайшло где-то ўжо в канцы 1960-х ці пачатку 70-х гадоў, і пасля аб'яднання калгасная кантора пераехала ў вёску Хадароўцы. Пасля гэтага на другім паверсе яшчэ 2 гады, кажуць, працавала бібліятэка, а ўнізе калі-нікалі паказвалі кіно. А потым дом проста закінулі. І тут яшчэ адзін такі характэрны
фотаздымак сучасны. Гэта ў снежні 2024 года быў зроблены. Яшчэ жывыя калоны. Зараз мы об этом скажем. Памылкова на ўсіх турыстычных сайтах дом Мінейкай у Дзікушках да нашага часу звычайна мянуюць як сядзібны дом Грабоўска. Мясцовыя актывісты спрабавалі ўнесці аб'ект у рэестр гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі, але ім адмовілі. На няшчасце, у ліпені 2025 года прямо на вачах чарговых аматараў забыткаў у сядзібе абваліліся калоны. І цяпер сядзіба выглядае, канешне, як руіны сядзібы, да? Сядзіба выглядае як руіны сядзібы. Ну і трохі статыстыкі. У 2011 годзе ў вёсцы Дзікушкі пражывалі 51 чалавек. Ну і яшчэ адна сям'я Буслоў. Вот яе гняздо мы акурат бачым на развалінах будынка. Так, а далей домікі. Шановныя сябры, а зараз мы пакажам вам відэа пра руіны сядзібы Мінейкі ў Дзікушках. На гэтым будзем завяршаць нашу онлайн-лекцыю. Шчыра падзякуем Міхайлу Несцяровічу за падрыхтоўку нарыса па гісторыі вёскі Дзікушкі, а таксама усім, хто спрыяў падрыхтоўцы і выхаду гэтага відэа у эфір, так бы мовіць. Запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі далучацца да нашай каманды, каб разам адкрываць і захоўваць спадчыну. До сустрэчы. Тут вы бачыце спасылку на наш сайт. Подписывайтеся на наш YouTube канал, ставьте падабайкі, цісніце на звоночек, пишите комментарии, мы все читаем. Вялікі дзякуй за то, что были с нами. До новых сустрэч!